Вітаем, сябры, у жывым эфіры летняй раніцы з Белсатам і мы, Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння, нагадваю, субота, 25 ліпеня, і ў гэты дзень сваё прафесійнае свята адзначаюць супрацоўнікі пажарнай службы Беларусі. Ва ўсім свеце менавіта прафесія пажарнага лічыцца адной з самых важных і паважаных, бо іх прамая задача ратаваць людзей і абараняць маёмасць падчас пажараў і іншых надзвычайных здарэнняў прыроднай альбо тэхнагеннага паходжання. Таму і мы сёння віншуем са святам беларускіх пажарных і ратаўнікоў, ведаем, што сярод іх шмат самаадданых і мужных людзей. І прапануем усім гледачам раніцы з Белсатам у каментарах расказаць сваю гісторыю пра пажарных і ратаўнікоў. Ну, не ведаю, можа, яны ўратавалі вас ці вашых блізкіх ад пажару. Ці знялі вашага коціка з дрэва, ці, мабыць, адблакавалі дзверы вашага аўта пасля ДТЗ. Увогуле, пішыце аба ўсім, што датычыцца пажараў і пажарных. Калі ласачка, мы чакаем вашых каментароў пад гэтай трансляцыяй. І яшчэ раз, усё добрае, што вы ведаеце пра людзей гэтай прафесіі. Белсат Лайф, трансляцыя на Белсат Лайф. Это мы. Сэрцайкі, падабайкі абавязкова. І каб раніцу з Белсатам убачыла як мага больш людзей. Неўзабаве мы таксама абмяркуем праблемы тысячаў... Данаты яшчэ. Яму данаты, калі ласка. Ён хоча данатаў, дзякуй, што робіце гэта калісьці. Мы абмяркуем праблемы тысячаў іншаземцаў, якія рызыкуюць застацца без легальнага статуса ва ўкраіне. Гэта тычыцца і мноства беларусаў, якія жывуць у суседняй краіне. І пакуль да канца невядома, ці ёсць хуткае рашэнне іх праблемаў. А вось, аднак, пачнём мы праграму з адной сумнай навіны. 20 ліпеня на 55-м годзе жыцця памерла выдатная беларуская пісьменніца і журналістка Святлана Курс. Яе чыталі і любілі за літаратурны талент і за чалавечыя якасці. Навіна пра яе заўчасны скон разбіла сэрцы многім беларусам і беларускам. Святлана Курс была жаданай госцяй праграмаў Белсату, у тым ліку і раніцы, і была цудоўным, мудрым, сапраўдным чалавекам і носьбітам беларушчыны. Беларускай царкве Канстанцінопольскага патрыархату ў Вільні гучыць малітва па Святлане Курс. Алайментас мусу дева, списей слайкей, здаварил висадос, ирперам жуамжус. Тут сабраліся людзі, якія ведалі яе асабіста, чыталі ейныя кнігі і захапляліся талентам. У размовах і тэкстах Святлана сур'ёзна і лёгка суседнічала з жартам. Пра смерць, веру, зло і чалавечую слабасць яна магла сказаць рэзка, смешна, нават правакацыйна, а пасля раптам вывесці размову да думкі, якая надоўга заставалася ў памяці. Беларусы – гэта вельмі шляхетныя людзі. Яны не ўваходзяць у чужыя межы і не пускаюць нікога ў свае межы. Святлана Курс пайшла з жыцця на 55-м годзе. Апошні год яна змагалася з анкалагічнай хваробаю. У літаратуры яе ведалі пад імем Ева Вежнавец. Гэта аўтарка, якая не баялася ні складаных герояў, ні нязручных словаў. Яна пісала пра цёмныя рэчы, але не рабіла сваіх герояў толькі ахвярамі або злачынцамі. У кожным пакідала права быць складаным чалавекам. І калі сыдуць тыя, которые вельмі любяць быць садыстамі і заядаць чужы век, альбо хаця б папрыціхнуць, бо гэта перастане быць модным, быць садыстамі заядаць чужы век, то адразу прыйдзе дыялог, і не абавязкова гэта павінен быць дыялог, таму што вольны чалавек вольны размаўляць альбо маўчаць і выбіраць сабе суразмоўцаў. Але гэта можна будзе проста хадзіць побач, жыць побач, не ненавідзець адзін аднаго. Святлана Курс вырасла ў вёсцы Загалля на Меншыне сярод людзей, гаворак і гісторыяў, якія пазней не раз з'явяцца ў ейнай прозе. Потым была філалогія ў Беларускім дзяржаўным універсітэце, праца ў журналістыцы, рэдактуры, пераклады, але дзе б яна не працавала, яе найбольш цікавілі не падзеі самі па сабе, а чалавек унутры іх. Таму і герою для сваёй першай кнігі «Шлях дробнай сволачы» яна выбрала далёкіх ад узорных людзей, якія памыляюцца, хлусяць, здраджваюць, робяць балюча іншым і ўсё ж не перастаюць быць людзьмі. Святлану цікавіла не тое, як вынесці ім прысуд, а тое, што прымушае іх жыць
і дзеяць менавіта гэтак. Мы ж усе носім у сабе і зло, і добро, так? Вся справа толькі ў прапорцыях. У некаторых ёсць такія прапорцыі, якія такія людзі не павінны хадзіць на свабодзе. Такія людзі павінны быць ізаляваныя ад грамадства па ўзроўню свайго псіхапатызму, ненавісці да іншых людзей, па ўзроўню свайго пустога і гучнага эга. Такія людзі павінны быць ізаляваныя ад грамадства, альбо прынамсі ніколі не дасягаць ніякай улады. Найбольш вядомую сваю кнігу «Па што ідзеш воўча» Святлана Курс называла кніжкаю ўсіх беларусаў. Не таму, што яе героі былі ўзорнымі або пазнавальнымі літаральна, хутчэй таму, што ў іхнай гісторыі сабралася тое, што беларусы часта нясуць праз пакаленне: замоўчванне мінулага, страх, віна, крыўда і памяць пра гвалт. У кнізе мала што застаецца ў мінулым. Даўнія ўчынкі вяртаюцца ў жыцці дзяцей і ўнукаў, нават калі тыя ўжо не ведаюць, з чаго пачалася сямейная варожасць або чужы страх. Воўк з назвай прыходзіць па апошняе, па тое, ад чаго чалавек доўга спрабаваў уцячы. За «Па што ідзеш воўча» Ева Вежнавец атрымала прэмію імя Ежы Гітройца. Пазней кнігу пераклалі на польскую, нямецкую, літоўскую ды іншыя мовы. Другую частку сюжэту ўспаміну пра Святлану Курс глядзіце ў раніцы з Белсатам трохі пазней. Мы ж пераходзім да праблемаў легалізацыі ва ўкраіне. Праблемы з дакументамі ў беларусаў за мяжой уже набылі хранічны характар, але у краіне, якой найбольш у краіне, якая вядзе зараз кантынентальную вайну ў Еўропе, гэтае пытанне востра паўстае для беларусаў. І глядзім, давайте зараз паглядзім сюжэт на гэтую тэму. Да 4 жніўня замежнікі ва ўкраіне мусяць аднавіць часовы дазвол на жыхарства. Ранейшыя паслабленні, што дазвалялі законна знаходзіцца ў краіне з пратэрмінаванымі дакументамі падчас ваеннага стану, скасоўваюцца. Для беларусаў гэта сігнал трывогі. Каля 3000 нашых суайчыннікаў маюць ва ўкраіне часовы ВНЖ. Каля паловы з іх маюць або хутка будуць мець пратэрмінаваныя пашпарты. Паехаць дадому і абмяняць дакументы людзі не могуць, а без дзейнага пашпарту міграцыйная служба адмаўляецца легалізаваць асобу. Людзі апынуліся ў заканадаўчай пастцы. Грамадскія актывісты і валанцёры, якія гадамі дапамагаюць украінскаму войску, стварылі тут сем'і ды інтэграваліся ў грамадства, пасля 4 жніўня афіцыйна стануць нелегаламі. А гэта азначае заблакаваныя банкаўскія рахункі, немагчымасць працаваць і сталы страх перад праверкамі. Прадстаўнікі беларускай супольнасці зазначаюць, калі час сплыве, усе, хто застанецца без дакументаў, могуць трапіць пад праграмы адсочвання нелегалаў. Ва ўкраіне працуюць лагеры для мігрантаў і ёсць прэцэдэнты дэпартацыі. Заявы украінскіх уладаў на найвышэйшым узроўні выклікаюць надзею. Падчас візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў прэзідэнт Украіны Зеленскі падкрэсліў, Украіна выразна раздзяляе беларускі народ і рэжым Лукашэнкі. Аднак гэты палітычны трэк пакуль не ператварыўся ў адміністрацыйныя рашэнні. Прапановы беларускіх дэмсілаў падоўжыць тэрміны да студзеня 2027 года ці дазволіць ідэнтыфікацыю па пратэрмінаваным пашпарце пакуль сутыкаюцца з адмовамі Міністэрства ўнутраных справаў. Статус уцекача ва ўкраіне падчас вайны практычна не выдаюць, а выезд Украіны еўразвязу для многіх азначае разрыў з сем'ямі і страту ўсяго, што будавалася гадамі. Беларуская грамада ва ўкраіне не просіць адмысловых прывілеяў, яна чакае палітычнага развязання. Рашэнне, якое дазволіць сумленным людзям, якія падтрымліваюць Украіну, не адчуваць сябе злачынцамі. Часу на бюракратычныя сутычкі амаль не засталося. Без прыняцця экстранных пастановаў ужо праз некалькі тыдняў тысячы беларусаў апынуцца па-за законам. Такім чынам, шановнае гаспадарства, пасля 4 жніўня тысячы іншаземцаў ва ўкраіне рызыкуюць застацца без легальнага статусу, банкаўскага рахунку і жылля. Не з-за вайны, а з-за папер, і сярод іх можа аказацца нямала беларусаў. Што да беларусаў, то гэта людзі, якія выехалі з радзімы праз змаганне з рэжымам Лукашэнкі і цяпер, па сутнасці, зайшлі ў тупік.
Пра тое, што мяняецца і ці ёсць выйсце з гэтай складанай прававой сітуацыі, гаворым з Машай Немеяй, прадстаўніцай Байсол ва ўкраіне, валанцёрка, якая з намі на прамой сувязі з Кіева. Вітаем, Маша! Доброе утро всем. Маша, вітаем. Давайте спачатку пачнем з асабістага. Вось ваша асабістая гісторыя. Вы беларуска, па-першае, па-другое, вы жонка грамадзяніна Украіны, але не можаце нармальна жыць і дзейнічаць праз беларускі пашпарт. Што зараз адбываецца з вашым жыццём, з вашай сям'ёй, з вашай гісторыяй? Калі ласка, распавядзіце нам. Хороший вопрос. Хотела бы сказать, что я схожу с ума немножко, но, наверное, все-таки придержимся. На самом деле ситуация персонально моя, и я знаю еще несколько таких же кейсов, оказалась просто в правовой яме, можем так сказать, как будто на уровне законов проглядели, что такие люди, в принципе, могут существовать. Потому что для иностранных добровольцев и членов их семей есть возможность легализоваться с просроченными документами. Да, это не всегда просто, но она есть. А для членов семей украинских военных такой возможности нету. Поэтому я оказываюсь в ситуации, где у меня заканчивается буквально через несколько месяцев мой белорусский паспорт. Временный вид на жительство мне выдали только по срок действия моего белорусского паспорта. И я окажусь в ситуации, где у меня нету ни паспорта, ни вида на жительство, не подошел еще срок получать какие-либо другие документы в виде постоянного вида на жительство, например. Незразумела, гэта такі бюрократычны гэп нейкі, ці як гэта адбываецца? Чаму гэта здарылася так? Дзе той пункт у законе? Выглядит абсолютно так, потому что в законе прописали, как я уже говорила, семьи иностранных добровольцев и возможность подачи с просроченным паспортом, а семьи украинских военных там просто забыли прописать, вероятно. Там их просто нет. То есть мой случай в законе на данный момент вообще ничем не прописан. Поэтому, учитывая то, что еще мой муж является гражданином Украины, естественно, там возвращение в страну происхождения или высылка меня куда-то в Беларусь в любом формате, в любой форме, это в том числе является еще и угрозой для гражданина страны, которая находится в войне, и это может напрямую повлиять на очень-очень много факторов. Поэтому вот это нас немножечко сейчас так подбадривает бороться все-таки за права и за возможность куда-то меня вписать. И вот стараемся максимально. А па адчуваннях я вось бачыла, што ты удзельнічала ў паседжанні дзяржаўнай, я так разумею, дзяржаўных паседжаннях, гэтае пытанне падымалі вось тваёй каліжанкай, бо гэта і ёсць гэты такі прававы гэп. Як ты адчуваеш, а колькі людзей з такой гісторыяй ва ўкраіне, беларусаў, зразумела, і, мабыць, іншых іншаземцаў, якія з'яўляюцца часткай украінскай сям'і, украінскай і нейкага замежніка. Як ты лічыш, ці шмат такіх людзей апыняцца ў сітуацыі, калі не могуць змяніць дакументы? Хороший вопрос, потому что, безусловно, такую статистику прямо никто не ведет на данный момент. Я персонально знаю еще 5 таких семей, в которых вот один из семьи оказывается в такой ситуации. Глобально я подозреваю, что их может оказаться сильно больше. И тут есть еще один нюанс важный, что если касается это белорусов, далеко не все белорусы имеют возможность как-то там приходить на заседания, говорить об этом публично, поднимать об этом, ну вот какую-то массовую историю, потому что все-таки есть еще вопросы безопасности, и они очень-очень приоритетные. Поэтому далеко не у всех людей есть возможность открыто говорить об этом. Другое дело, что им важно как-то фиксировать в том числе свои кейсы, поэтому я всех всегда призываю обращаться в организации, которым вы доверяете, в правозащитные организации, в фонды или там инициативы, которые вы знаете, которым вы доверяете, для того, чтобы ваш кейс можно было учитывать хотя бы для коммуникации с властью, хотя бы для статистики и понимания, насколько это широкая проблема. То бок гэта не адзіная праблема у беларусаў ва ўкраіне, так? Я разумею. У белорусов в Украине проблем здесь достаточно. Ну, а кроме войны, зразумела. Ну, как бы да, это так уже.
Глобально, вот я сегодня слышала, что говорили, в том числе в подводке к нашей с вами встрече, о том, что когда у белорусов закончится вот эта возможность подавать просроченные паспорта на вид на жительство, у них закончится и возможность пользоваться банковскими счетами. Но на самом деле этой возможности у белорусов с временным видом на жительство-то и не было. Потому что сколько лет я уже здесь проживаю на виде на жительство, я уже так стала частичкой украинской семьи, но тем не менее возможности открыть даже банковский счет у меня нет и не было. Потому Тут что трэба дадаць, што гэта было з-за пачатку паўнамаштабнай вайны ў 22-м годзе, забарона для беларусаў і расейцаў, бо гэта суагрэсары і невядома дзяржаве украінскай, што гэта за рахункі і куды ідуць гэтыя грошы. Гэта зразумелае такое ваеннае становішча, але нічога прыемнага ў гэтым, канешне, няма. Да, эта постанова Национального банка Украины была принята в 2022 году, но тем не менее, как бы ни пытались объяснить, пройти какие-то проверки, отправить миллиарды просто обращений, но вот в моем случае банковский счет открыть у меня так и не получилось. И что я все время упоминаю в своих обращениях или на выступлениях, что когда у меня закончится паспорт и вид на жительство, я даже не смогу исполнить свое право оплатить счет за просроченное, не счет, вернее, а штраф за просроченное пребывание на территории Украины, потому что счета-то у меня нету. И вот в этом вся коллизия, она вот скручивается в то, что ты оказываешься нелегалом, у тебя нет банковского счета, ты ничего не можешь с этим сделать. Таких людей на данный момент потенциально может быть 3000 по данным Державной миграционной службы, которые вот у нас имеются в ответе. Всего на временном виде на жительство было 3000 человек. У скольких из них уже закончился паспорт, скоро закончится, через неделю, через месяц и так далее. Это, конечно, уже статистика, которую нужно собирать напрямую у людей, то есть это тяжелее немного посчитать, но потенциально это вот такая огромная цифра. Трэба дадаць, што ваш муж военны, ЗСУ, я так разумею, ўсё роўна не разумею, ну як гэта можа адбывацца, так? Ну гэта пастка. Абаронца, гэта пастка такая. А ў іншых ці камунікуеце, вы сябруеце з іншымі беларусамі, якія аказаліся ў такім жа становішчы? Якія ў іх праблемы? Чаму яны не могуць вось жыць, як жылі раней? Не ўсе ж выйшлі замуж за украінскіх ваяроў? Не всем так повезло. Многие вышли из-за белорусских в том числе, да, а кто-то не вышел. Самая острая проблема сейчас — это вот с этой постановой Кабинета министров 141, которая вот у нас буквально на носу висит и в скором времени касается видов на жительство. Безусловно, есть много проблем, и часто белорусы сталкиваются вот с какими-то такими подножками на законодательном уровне, где что-то еще было не вписано, где непонятно, что делать, где тяжелая ситуация, например, это касается не совсем гражданских, но как пример приведу, это выплаты семьям и родственникам погибших, потому что логически эти выплаты, запрещены, да, потому что все-таки это семья из Беларуси, и как проследить, что эта выплата потом не уйдет в Беларусь и так далее. Но идеологически это, конечно, катастрофа, потому что все-таки человек погиб, он сражался за свободу Украины, и нужно вырабатывать механизмы, где будет возможна хотя бы такая поддержка семей. То есть, в принципе, проблемы есть, я бы не сказала, что они какие-то специальные. И на самом деле я вижу огромный отклик, когда мы предлагаем решение проблем, когда мы озвучиваем, то есть это возможность участия в каких-то заседаниях, возможность общения с прессой, в том числе с народными депутатами. Но законодательно как будто бы мы просто были не предусмотрены здесь. И поэтому вот эти подножки, их нужно очень громко и очень активно стараться обходить всеми нашими силами, потому что за белорусов проблемы никто не решит. Белорусам нужно собраться, найти эти проблемы, предложить решение, и мне кажется, тогда мы хоть какой-то шанс на успех, но имеем. А постанова 141 выйдзе ўжо 4 жніўня, праз 10 дзён. Чаго чакаеце? Як чакаеце? Змены якісь прынесе яна? Вообще, чего мы ждем? Мы ждем, чтобы хотя бы нам дали побольше срок.
чтобы просто реализацию этой постановы немного отсрочили. И она вступила в действие вот не в августе, который уже на носу, а хотя бы через полгода или 8 месяцев. Ну, желательно вообще никогда, конечно, но отсрочка сейчас очень сильно помогла бы, потому что глобально у людей, у некоторых, может быть выход из этой ситуации для тех, кто имеет основания и может податься на беженство или дополнительную защиту. Это тяжелые механизмы, потому что с 22 года буквально по пальцам двух рук можно пересчитать количество людей, которые получили положительные решения. Беженство получило только 3 белоруса с начала полномасштабной войны. А дополнительную защиту получило 17 людей или 16, если мне не изменяет память. То есть это тяжелый процесс, многие проходили его через суды, но тем не менее он возможен. И это я хочу сказать сейчас к тому, чтобы люди, которые оказались в такой ситуации, не имели возможности там, подкрепить свой кейс, написать обращение или не знали как. Мне бы хотелось сказать, чтобы обязательно рассмотрели вот эти варианты и соответствие своей ситуации на такого рода защиту и такого рода легализацию. И обязательно обращались на горячие линии. Всегда можно написать на горячую линию в Байсол, даже как пройти вот эти пути. Использовали инструкции. Я знаю, что вот Объединенный переходный кабинет выпустил или будет выпускать материалы, как податься на беженство, как получить дополнительную защиту. Обращались в какие-то инициативы белорусские в Украине самой, которым есть доверие для того, чтобы как-то получить консультацию и зафиксироваться или хотя бы найти на месте юристов, если это будет необходимо. Но глобально, несмотря на то, что осталось буквально 10 дней, все равно не перестают писаться обращения, не перестаем мы говорить об этом публично, планируются еще публичные заходы какие-то. То есть это то, о чем сейчас нужно очень громко и очень много говорить, потому что, как мы знаем, особенно в Украине, розголос иногда помогает все-таки решать проблемы, и мы на это в том числе тоже надеемся. А акрамя таких публічных і дыпламатычных варыянтаў, чым, ну, напрыклад, дэмакратычныя сілы, акрамя інструкцыі, як падацца на бежанства, маглі б дапамагчы зараз у гэты кароткі тэрмін беларусам? Мабыць, трэба, каб вось прадстаўнік зноў ехаў, ці гэта ўсё ж такі не зменіць, гэта такое агульнадзяржаўнае стаўленне да беларусаў, як да людзей, пра якіх не разумеюць, што гэта не лукашэнкаўцы, што гэта не тыя, хто супраць Украіны, ці гэта ўсё ж такі на месцах людзі, якія выдаюць гэтыя ВНЖ, ці робяць гэтыя законы, ці не выдаюць пастановы, яны не разумеюць, што беларусы і Лукашенко гэта розныя людзі, беларусы і Путін гэта таксама не адно і тое ж. Ну, на самом деле, я бы не сказала, что это связано там с людьми на местах, да, периодически попадаются вообще потрясающие сотрудники, с которыми можно сесть, почесать затылок и сказать: «Господи, а что ж нам делать-то дальше теперь?» Это скорее вопрос глобальный, и это вопрос, в котором мы, как вот демократические силы, да, если так это обобщить, может быть, где-то чуть-чуть не дорабатывали. Потому что глобально здесь белорусы жили и до 2020 года в большом количестве. Здесь были люди, которые не подвергались репрессиям, которые в какое-то время спокойно ездили в Беларусь туда-обратно. И очень важно подсветить именно вот тех, кто так или иначе подвергается репрессиям. Важно подсветить, какая опасность в Беларуси может ожидать людей, для того, чтобы поняли. Потому что когда у меня было вот заседание с представителями Верховной Рады, у меня спросили: а почему вы тогда паспорт не съездите, не поменяете в Беларусь? Я давно не сталкивалась с таким вопросом, и, если честно, на секунду даже растерялась, как это так, что такой вопрос в принципе существует. Но в этом всем я вижу просто то, над чем нам надо больше работать. Нам надо больше объяснять, что на фоне всех других новостей все-таки за просто твое нахождение на территории Украины ты можешь залететь в Беларуси очень-очень надолго и в очень нехорошее место. Поэтому это для нас огромное поле работы, над которым нужно будет приложить еще побольше усилий и представителям кабинета, офиса Координационной Рады, да, то есть в принципе всем, кто так или иначе касается политики, передаю привет и говорю о том, что очень важно топить за белорусов не только в Европейском Союзе, но еще и в Украине.
Гэта моцна. Дзякуй, Маша, вялікі. Дзякуй, Маша. Мы спадзяемся, дарэчы, што нашы ўкраінскія калегі таксама Дзякуй, Маша, і дзякуй, Байсол. будуць далучацца да гэтай інфармацыі. Вось сёння паразмаўляем пра тое, як украінскія, напрыклад, рэдакцыі могуць дапамагчы таксама пра гэтае пытанне распавесці на месцах. Маша Анемія, прадстаўніца Байсол, валанцёрка ва ўкраіне, з Кіеву нам тэлефанавала. Дзякуй вялікі, што ты гэта робіш, і я спадзяюся, што крок па кроку гэта ўсё ж такі вырашыцца, бо беларусы ва ўкраіне гэта таксама наша моц. Дзякуй. А мы тым часам пераходзім да Андрэя, які ўжо чакае. Сядь. Які ўжо... Хадзі да Андрэя, хадзі да... Абы да Андрэя пойдзі. Што там адбываецца ў свеце? Андрэй, мы тут. Hello. Прывітанне. Hello. Прывітанне, калегі. Ты хутчэй ходзіш, а Дзеніс троху павольней. Дзеніс Нікуды не спяшаецца. Узрост! Да пры чым тут узрост, господі, просто умееш жыць. Не трэба Асалоду спяшацца. атрымліваць ад жыцця. Так, Што калегі, там? уласна чаго я сюды прыйшоў, буду цяпер вам распавядаць, што цікавага адбывалася цягам гэтага тыдня ў соцсетках у беларускім сегменце інтэрнету. Ну, пачну з таго, што хачу вам аўтарытэтна распавесці і непасрэдна прадэманстраваць такую з'яву, калі кожны тата заўсёды забараняе выкідаць любое лахмоцце, любыя рэчы, і ўсё гэта складуе. І от цяпер гэта стала мне, прынамсі, зразумела. Бо для нас вот это все, гэта хлам, а для кожнага бацькі любы хлам — гэта матэрыял для будучых інжынерных шэдэўраў. Выкінуць старую трубу, наклейку ад калбасы, крышачку ад чагосьці, ні ў якім разе, бо ў руках бацькі адной з блогерак, якую я вам зараз пакажу, усё ператвараецца ў эксклюзіўны хендмейд і гаспадарчыя лайфхакі. Гэта відэа найлепшы доказ таго, што дома захоўваецца не смецце, а важны стратэгічны запас. Глядзім і вучымся рэцыклінгу па-нашаму. Увага на экран. Уродские, но функциональные поделки нашего папы. Первое – это совки. Один он сделал из трубочки для плавания, а второй – это трубка от старого пылесоса, которая была разжалована в совки. Второе – это шторы для кур, чтобы куры чувствовали себя уединенными. Я посмотрел в интернете, поэтому сделал шторки. Третье – это выключатель. В подъезде наш ЖКХ поменяли нам выключатель на какой-то старый и пошарпанный, поэтому папа улучшил его внешний вид наклейкой от колбасы. Ну, як, практычненька? Нет, Катя, нет, мы нічога выкідваць не будзем. Гэта не смецце. Так, у нас у хаце, дарэчы, напишите ў каментарах, ці ёсць у вас такая вот шуфлядка, як кажуць, з усім. У Дзяніса ёсць шуфлядка з усім, і там вось усё вось гэтае вось можна знайсці. Як у фокусника можна доставаць Так. шляпы, Ну, все што заўгодна. Што патрэбна? Патрэбна. Безумоўна. Час ад часу патрэбна. У тебя ёсць такое? Не, але будзе. Давай, Літаральна што ў годзік-два, і ўжо разам з залысінамі будзе і такі асобны склад. Ідзем далей. Маем файнага беларускага хлопца-блогера, як я разумею, па ягоным тиктоку, гэта ён працуе дальнабойнікам, які сакавітую мову заўсёды павядае пра жыццё і ўсё, што яго атачае. Вось цяпер ён ішоў вуліцу і слухаў аўдыёкнігу, дзе распавядалі пра жыццё слімакоў. Цікава, так? Зоо всякія штучкі, это весёлае. Значит, пра што вялося ў яго вушах пра гэтых слімакоў расповед, тое ён бачыў і сваімі вачыма. Это складана распавесці, давайте просто паглядзім і уважліва паслухаем. Что за эти полисища? Дурали постоянно кадры. Дык вось, калі самачка слімака кідае свайго партнёра, ён не навіць заходзіць. І адразу спрабуе звесці рахункі жыццё. А божечки, я думал, ты тут автобус чекаешь. В Чего-нибудь, Санта-Барбара. Безотказное кахание разбило твое маленькое сердце в шлем. И спрабуешь шлем. Не вставай, если машина. У свеце жывёл. У свеце жывёл, так. Самачка слімака. Самачка слімака. Так, а ён намагаўся звесці жыццё. Але от мы дапамаглі. Самогубствам, да. Дарэчы, абавязкова падпісвайцеся на гэта блогера, у яго вельмі шмат всякіх прыгодаў. Мы ўжо раз в 5 або в 10 паказваем яго. Сашыце, раю падпісацца. Ідзем далей, пагаворым пра беларускіх педагогаў. Што мы можам сказаць пра беларускіх педагогаў? Ну, гэта я. І я. Выкладчык ангельскай мовы, Я ангельскай, беларускай. італьянскай мовы. Я беларускай. А вы чым можаце пахвастаць у вас? А ты выкладчык чаго? О, нормально, крыта. Добра, значит, без всяких жарточков про белорусских педагогов пошукаем доброе. Значит, белорусский педагог не просто наставник, а универсальный специалист сотага ўзроўню. Педагог мусіць заўсёды наставник в школе ведаць адказы на ўсе пытанні, все мусіць, каб мець аўтарытэт, все уметь рабіць, і ў лесе не прападаць, і накарміць дзяцей, і там падказаць всякие такие і бытавыя рэчы, і ўвесь лагерь накарміць омлетом, і залатаць штаны, і на хаду, і красі, і все, і гэтак далей. Теперь давайте поглядим
глядзім на гэты вышэйшы педагагічны пілатаж, майстэрства і вынаходлівасці. Увага на экран, відаць, гэта дзіцячы летнік, дзе педагогі выступаюць перед сваімі дзецьмі. Глядзім. На шее винтажное ожерелье из сосисок, на голове шляпа-москитка. Как говорят, учитель свет, а где свет, туда и комары летят. Шампуры всегда под рукой, Ролтон в кармане, а Галина Бланка на все случаи жизни. В руках эко-чемоданчик с настоящими яйцами для фирменного омлета на костре. На спине рюкзак, на плече бездонный шопер. Тут и сковородка, и пуговица на случай, если у кого штаны порвутся. Ну, карацей, я памятаю, шчыра, гэта я на эфір прыходжу, так, у мяне ўсё з сабой. Я памятаю, калі я быў маленькім і быў летніку, вельмі нам падабалася, калі выкладчыкі нешта там рабілі самі. Мы сядзелі, глядзелі на ўсё гэта. А Андруша сам рабіў, ты ж быў у гэты? Так, быў, і выкладчыкам быў, і кіраўніком дзіцячым летніку, у лесе. паўсюль быў. Дзякую вам за вашу працу, шаноўнае гаспадарства. Мы, дарэчы, зараз будзе паралель дык паралель. Настаўнікі, яны такія свайго роду ратаўнікі. Свайго роду. Ратаўнікі дзяцей, так? Душ. І далей мы ўжо пераходзім да таго, што сёння мы віншуем ратаўнікоў і пажарных, і вас пытаем пра тое, ці былі ў вас нейкія, як кажуць, па-моднаму кейсы, звязаныя з гэтымі людзьмі, ці адчуваеце вы нешта ў сэрцы, калі ідзе побач такі чалавек у пажарным адзенні, ці адчуваеце, што вы ў бяспецы? Вядома, яны ж у гэтым адзенні і ходзяць па гораду, так, вось. Надзеў гэта ўсё і пайшоў. Вы мне не падабаеце. Не падабаемся. Не падабаецца. Мне падабаецца садавіна і гародніна. Вось і Вольга Верамеенка мне падабаецца больш за гэтых маіх калегаў. Давайте паглядзім на прыемную пані, калі ласка. Добрай суботняй раніцы, сябры. У ліпені многія градкі ўжо прыбраныя, цыбуля, часнык выбраныя. І гаспадары лічаць, што ўжо сезон пасадак і пасеву прайшоў, можна адпачываць. Але я так не лічу. Глеба не павінна пуставаць, інакш яна вельмі хутка зарастае бур'яном. Што можна пасеяць для аздараўлення, для кветніка і для вашага другого ўраджаю, зараз мы з вами разбярэм. Пачнем з агародных градак, якія вызваліся. Ліпень – ідэальны час для другого ўраджаю. Напрыклад, калі вы хочаце атрымаць другі ўраджай гуркоў ці кабачкоў, зараз самы час. Гурочкі браць трэба раннеспелыя, яны дадуць вам дзесьці ў верасні малодзенькія гурочкі. Ураджай такі будзе смачны, і можна будзе і так есці, і ў баначку закатаць. Кабачкі таксама можна вырасціць, але я падумала, бо зараз самы час, калі праз месяц літаральна ад кабачкоў недзе будзе падзецца. Можна пасеяць раннюю моркву. У другой палове ліпеня я б рэкамендавала ўжо пасеяць крыжацветныя культуры. Гэта рэдзькі, дайкон, таксама можна раннюю капусту, прама насення ў глебу. Зараз глеба цёплая, вільгасці хапае, калі раптам будзе суха, проста праліць, і ўсё хутенька ўзыдзе, і вы паспееце атрымаць яшчэ салодкую, моцную капустачку. А каб ваш агарод быў не толькі карысным, але і прыгожым, выкарыстоўвайце таксама кветкі. Калі вы купляеце люпін, то звярніце ўвагу на яго віды. Для агароду патрэбны аднагадовыя люпіны. І ў нашых шыротах выкарыстоўваюць 3 асноўныя. Сіні або вускалісны люпін. Гэта абсалютны лідар. Ён самы халадаўстойлівы, расце хутчэй за астатні і ідэальна падыходзіць для лёгкіх пясчаных і кіслых зямель. Жоўты люпін – самы непераборлівы. І белы люпін – самы магутны і буйны. Выбірайце алкалоідныя, то бок гаркаватыя сарты. Увогуле, я рэкамендавала б вам люпіны, якія вырастаюць, не вырываць з глебы, а пакідаць у ёй. Бо на каранях люпіна ёсць азотфіксуючыя клубенькі, а ў гэтых клубеньках жывуць азотфіксуючыя бактэрыі, якія накапліваюць, назапашліваюць у сябе азот. І вось тыя расліны, якія будуць расці на наступным годзе, яны могуць выкарыстоўваць гэты назапашаны азот. Каб ваш агарод быў не толькі карысным, але і прыгожым, сумяшайце дэкор і абарону.
па краях градак ці права паміж гароднінай пасейце аксаміткі і нагадкі. Нават калі вы пасееце іх у ліпені, яны паспеюць хутка ўзысці і ярка зацвісці. А зараз перанасемся ў ваш кветнік. Калі ён такі ўжо не надта прыгожы, то я б рэкамендавала вам зараз яшчэ пасеяць адналетнікі. Калі вы пасееце прямо зараз алісум, эшольцыю, касмею, маціёлу, настурку, акурат у верасні, калі астатні сад пачынае згасаць, вы атрымаеце новы, свежий выбух квіцення. Як бачыце, ліпень – гэта ўвогуле не канец сезона, а другая частка вельмі цікавай прыгодай пад назвай агарод. Знайдзіце ў гэтыя выходныя гадзінку для вашага саду або агароду, і вынік вас абавязкова парадуе. Заставайцеся з Белсатам і да наступнай суботы, сябры! Што пасееш, тое і пажнеш. Гэта не толькі агранамічная мудрасць транзіту ўлады ў Беларусі, таксама пытанне таго, што мы маем і што мы атрымаем. Цэнтр новых ідэй прапісаў магчымыя сцэнарыі ад аўтарытарнай пераемнасці да страты краінай суб'ектнасці. І вось што трэба адзначыць. Дэмакратычны варыянт, на жаль, застаецца найменш верагодным. Пра тое, што можа гэту сітуацыю змяніць, гаворым сёння з Антонам Раднянковым, старшынёй Рады цэнтру новых ідэй. Антон, вітаем. Прывіт, Аня. Дзякуй вялікі, што пагадзіўся прыйсці да нас. Па-першае, распавядзі, каля ласка, што гэта за даследаванне такое для тых, хто, мабыць, не ведае. І чаму зараз яго зрабілі? Ну, мы чаму вырашылі яго ўвогуле рабіць? Вельмі часта, калі гутараць пра будучыню, калі эксперты гутараць пра будучыню, палітыкі гутараць пра будучыню, мы кажам, што хутчэй за ўсё перамены адбудуцца, калі Александр Лукашенко, да, альбо з ім штосьці адбудзе, альбо пастарэе і так далей. Да? То бок мы хутчэй пачалі размаўляць агулам як дэмакратычная супольнасць пра транзіт улады, і мы паглядзелі, не заўважылі аніводнага даследавання на гэту тэму. Як гэта ўвогуле можа выглядаць? Все вот мы... Канспіралогія. Все мы размаўляем. Ну, нават увогуле... Чытаў, глядзеў, чуў нешта такое. Але ж вот даследавання не было, так? Мы, прычым, нават в нашым даследаванні, гэта как бы наш першы даследаванне на гэтую тэму, паспрабавалі пералічыць увогуле, а якія магчымы сцэнары ўвогуле. Да? То бок мы часта размаўляем вот так, вось гэтак, а як яно можа быць? Мы паглядзелі, як яно бывае ў іншых постсацыялістычных краінах, да? Бо, напрыклад, вельмі часта мы чуем аўтарытарныя рэжымы вельмі кепска перадаюць уладу. Гэта там галоўная для іх праблема і гэтак далей. Но калі мы паглядзім на наш рэгіён, і апошні там 20 гадоў, ну, в прынцыпе, нармальна перадаюць уладу аўтарытарныя рэжымы. Казахстан, Узбекістан, Туркменістан, Азербайджан. То бок, в прынцыпе, в большасці вось гэтых краінаў аўтарытарная перадача адбылася. Да? То бок, памяняліся кіраўнікі дзяржавы, пры гэтым сутнасць сістэмы не змянілася. Да? І мы паглядзелі, ад якіх фактараў увогуле гэты працэс можа залежаць. І аказалася, што гэтых фактараў даволі шмат. Мы там даследаванні іх всех больш падрабязна пералічваем. Але што цікавае было для нас, пра што таксама не вельмі часта кажуць, што нават калі гэты транзіт адбываецца хутчэй за ўсё в нашым рэгіёне зверху, да, і в беларускім выпадку таксама. Зверху я маю на ўвазе сённяшнія ўлады пачынаюць... Александр Григорьевича даколі? Напрыклад. Ну, можа быць, можа ніжэй быць, можа глыбей быць, тут уже трэба глядаць, да? Но, умоўна кажучы, улады вырашаюць перадаць самі же сабе каму-то из уладаў пасаду кіраўніка дзяржавы, да? Как бы, калі зрабіць два крокі таму назад, да, то ёсць некалькі сцэнараў. Зверху, калі ўлады перадаюць внутрі сістэмы, да, альбо ёсць, калі адбываецца нейкі гібрид, калі адбываюцца перамовы з дэмакратычнымі сіламі, альбо калі бываюць пратэсты знізу, да, і пратэсты знізу зрынаюць як бы ўлады, да, то бок, ёсць тры такіх канцэптуальных. Але не тое зараз не атрымалася. У нас не атрымалася как бы транзит знизу, да, где дэмакратычны рух мог бы памяняць цалкам сістэму. Зараз дэмакратычныя сілы часта кажуць пра круглы стол, но эксперты не асабліва вераць в гэты сцэнар. Да, мы апытвалі экспертаў в нашым даследаванні. Эксперты схіляюцца, што ўлады будуць самі сабе перадаваць. Ёсць некалькі сцэнараў вы апісвалі. Аўтарытарная пераемнасць, геапалітычны гібрид і страт суб'ектнасці. Давай вось пра аўтарытарную зразумела, усе Лукашэнкі будуць адзін за адным. Чацвёрты варыянт дэмакратычны мы адкідваем увогуле. Да, мы паглядзелі, што будзе вызначаць гэты працэс. Да, будзе вызначаць два асноўных фактара. Першае, гэта як будзе паводзіць сябе Расія. Будзе яна агрэсіўна, ці яна будзе пасіўна дзейнічаць.
падчас транзіту, да? І другое, сам працэс будзе адкрыты ці закрыты. Адкрыты гэта значыць, ці будзе нейкая палітычная канкурэнцыя, ці будзе магчымасць захаду ўключыцца ў гэты працэс, ці будзе магчымасць дэмакратычным сілам ўключыцца ў гэты працэс. Ці гэта будзе зроблена в закрытым фармаце, як спецаперацыя за пару дзён і ніхто нічога не паспеў зрабіць, да? І вот такім чынам мы вот зрабілі вот так расклалі на гэтыя 4 сцэнары. Дэмакратычны сцэнар самы малаверагодны. Ёсць яшчэ сцэнар, калі захад будзе пасіўны, калі Расія будет вельмі агрэсіўны, працэс будет закрыты, па сутнасці гэта прывядзе к страце суб'ектнасці, да? То бок Беларусь як незалежная дзяржава можа альбо перастаць існаваць, альбо існаваць вельмі закрытым фармаце, вельмі абмежаваным фармаце, да? Таму калі мы пачалі гэта глядзець, мы зразумелі, што вельмі важна, як будзе дзейнічаць і захад у гэты момант. Ці будзе заходнія краіны гатовы, да? Бо калі мы нават паглядзім на 2020 год, мы все разумеем, што нават тыя ж санкцыі пачалі ўводзіцца в 21-м пасля РНР. Амаль уже год прайшоў з моманту старту пратэстаў і гэтак далей, да? Транзіт можа займаць пару тыдняў. Калі захад будзе рыхтавацца цэлы год да гэтага, хутчэй за ўсё транзіт уже адбудзецца без удзелу захада. Захад ты маеш на ўвазе Еўропа і краіны Еўропы, Еўросаюзы, ЗША. Да, тыя краіны, якія зацікаўлены, каб Беларусь была дэмакратыяй і якія зацікаўлены, каб Беларусь не была часткай Расіі, да, то бок заходняя краіна, мы так шырока на іх глядзім. І мы зразумелі, што для гэтага заходнім краінам трэба мець, мы называем это пакет. Пакет по дэмакратызацыі Беларусі. Да? Мы не верым, што можа быць нейкая стратэгія. Зараз у краіне няма стратэгіі па больш важных пытаннях. Пакет прапановаў? Да, пакетная прапанова для тых, хто знаходзіцца ў Мінску. Калі яны пачнуць рабіць транзіт, каб яны разумелі, што добра, у іх ёсць нейкая прапанова ад Расіі, і мы разумеем, што Расія будзе гатова ў гэты момант дзейнічаць, прапановаць, у Расіі сувязі, у Расіі ёсць вельмі шмат уплыву эканамічнага, вайсковага, да? І калі ў эліт не будзе прапановаў з іншага боку, яны застануцца сам-насам з Расіі. І гэтыя прапановы, яны мусяць быць вельмі канкрэтныя. Яны і в Мінску мусяць ведаць, што яны існуюць, гэтыя прапановы. У іх мусяць быць кантакты, яны мусяць ведаць, што гэта штосьці рэальнае, штосьці, што будзе і ім цікава, но в гэтых прапановах мусіць быць частка пра дэмакратызацыю, да? Каб улады в Мінску разумелі, окей, мы ідзем па гэтаму сцэнару, но мы мусім зрабіць вось гэта, мы атрымаем вось гэта. Добра, зразумела. А ці існуе, ці будзе існаваць нейкая кропка біфуркацыі, маркер, калі мы ўсе зразумеем, вось ён, транзіт пачаўся, транзіт улады пачаўся. Што мы мусім пачуць? Да, гэта будзе залежаць ад як он будзе адбывацца, да? Калі гэта будзе здароўе, то кропка можа адбыцца в любы момант, калі адбываюцца праблемы са здароўем, да, вось там кропка будзе даволі можа тлустая нават, да? Калі гэта будзе не здароўе, то гэта можа быць альбо сітуацыя в Расіі пачынае змяняцца, альбо сітуацыя з вайной, да, там мы глядзім, як гэта можа размяркоўвацца, але агулам будуць нейкія прыкметы, да? Адна з гэтых прыкметаў, гэта калі мы глядзім па іншых краінах, да, гэта калі кіраўнік дзяржавы перастае займацца нейкімі рэчамі, якія ён займаецца заўсёды, а замест гэтага пачынае нейкі іншы чалавек гэтым займацца. Ну, напрыклад, вот зараз Александр Лукашенко любіць ездзіць па рэгіёнах, мы уяўляем, ён перастае ездзіць па рэгіёнах, і замест яго хтосьці пачынае ездзіць па рэгіёнах, збіраць там всіх чыноўнікаў, рабіць там селектарныя паседжанні, там всем рабіць наганяй, а вот Александр Лукашенко толькі за стратэгію адказвае, да? Тады мы разумеем, што ён частку сваіх паўнамоцтваў, якія зараз у яго, аддае камусьці, каго хутчэй за ўсё ён бачыць пераемнікам, да? То бок будуць змены, вот напрыклад, учора, да, мы пабачылі, што вот была сустрэча там з Вальфовічем, з Церцелем, он кажа, ну вот Вальфовіч, ты таксама цяпер з-за КДБ прыглядай. То бок раней гэта структура заўсёды наўпрост падпарадковалася Александру Лукашенку, і ніхто за ёй ніколі не наглядаў. Зараз вот з'являецца нейкі іншы чалавек і нейкая іншая структура. Ён жа не аднойчы ўжо называў імёны, якія могуць... Ты можаш быць прэзідэнтам. Больш за 30 гадоў ён набірае... Чаму вось даследчыкі зараз упэўненыя, што гэты транзіт будзе? Давай так, акрамя біялагічных зразумелых прычынаў, чаму... І ці гэта такая, вось, ёсць, як кажуць, вакно магчымасцяў і ёсць транзіт улады такі эфемерны. Чаму зараз вось гэты час, калі трэба рыхтавацца? Ці гэта такі план, каб быў хоць нейкі план? Ну, эксперты кажуць, што транзіт до 40-го года адбудзецца на 90%. Ой, ну дзякуй вялікі. Но не 97%, а 90%, што будзе до 40-го. Тое, што адбудзецца до 30-го, лічыць толькі 15% апытаных экспертаў, да? Але, зноў жа, лепш пачынаць пра гэта размаўляць, бо мы неяк грунтоўна да гэтай тэмы яшчэ ні разу не падыходзілі. У нас быццам бы шмат размоў, но мы самі не разумеем, як гэты працэс можа адбывацца.
У мяне Цікава. такі апошняе пытанне, але яно все ж таки вялікае, я яго задам. Вось ты казаў слова эліты. Я калі гэта чую, эліты ў Беларусі, мне так не вельмі комфортна, бо я не вельмі разумею, хто тыя эліты. Бо як мы зараз сабе краіну, бачым краіну, гэта сілавікі, гэта шмат розных сілавікоў, шмат розных людзей, якія падпарадкоўваюцца розным сілавым часткам. І можа быць так, што сілавікі, якія вельмі любяць Расію, яны і будуць прымаць гэта рашэнне, ці рэалізоўваць рашэнне Крымля. А каго вы маеце на ўвазе пад гэтымі элітамі, які ўсё ж такі чакаюць прапановаў Западу? Мы самі часта да гэтага слова, самі з сабой, калі размаўляем, мы пішам яго, адчуваем нейкія эмоцыі, да? Калі мы кажам пра эліты, мы маем на ўвазе кіруючы клас. То бок гэта тыя групы людзей, якія зараз кіруюць краінай. Гэта ў першую чаргу чыноўнікі, сям'я Лукашэнкі, сілавікі, да. Эліты, зразумела. Цікава мне, нават цікава, ці разумее вось гэты Запад, пра які кажуць, што прапановы патрэбныя, і ці чакае гэтых прапановаў эліта. Караценька, сам што думаеш, калі адбудзецца транзіт? До 40-го, спадзяюся, адбудзе. Не, ты. Я думаю, 35-40. 35-40. Я не чакаю раней гэтага. Дзякуй вялікі. Зразумела, што пра вялікае даследаванне мы не можам так шмат паразмаўляць, але мы прапануем усім гледачам, калі ласка, паглядзець і эфіры, і паглядзець даследаванне, каб зразумець, якія варыянты ёсць. І каб як стаяць на зямлі нагамі і разумець, што не толькі дэмакратія чакае новая Беларусь, але ёсць варыянты, што ўсё можа змяніцца неяк раптам. Вау, метафары пайшлі, метафары. Дзякуй вялікі, Антон, яшчэ раз. А далей у праграме агляд навінаў з усяго свету. Ніякіх спаборніцтваў, толькі вайб, рэлакс і чыстая вада. У Боснії і Герцагавіне праходзіць ужо 52-я рэгата на рацэ Уна, якая збірае больш за 1000 удзельнікаў з усяго свету. 4 дні рафтары і каякеры спускаюцца па адной з найбольш прыгожых і чыстых рэк Еўропы, ночаць у кемпінгах пад музыку і ладзяць сапраўднае свята яднання з прыродай. Калі вам бракуе прыгод і драйву, занатоўвайце гэты маршрут. Калі вам больш даспадобы спакойны адпачынак у кампаніі пухнатых сяброў, то наступны тренд вас дакладна здзівіць. У Сеуле набірае шалёную папулярнасць таро для сабак і катоў. Праз тое, што карэйцы ўсё часцей выбіраюць хатніх гадаванцаў замест нараджэння дзяцей, да жывёл тут ставяцца з асаблівым трэпетам. Пухнатых прыводзяць да варажбіткі, дзе яны носам ці лапай выбіраюць карты, а таролаг тлумачыць іх глыбокія пачуцці і схаваныя страхі. За $14 вам адкрыта скажуць, ці не сумуе ваш улюбёнец і ці з павагай ён да вас ставіцца. А вось у Румыніі нібыта павярнулі час назад, у часы Рымскай імперыі. Там прайшоў маштабны фестываль рэканструкцыі, дзе сотні энтузіястаў апрануліся ў даспехі ваяроў, дакаў і готаў. Тут усе забавы гістарычныя, баі на мячах, старажытныя рамёствы, стральба з лука і гладыятарскія паядынкі. Выдатны спосаб адчуць дух гісторыі на сабе. А вось для наступных герояў сапраўдныя бітвы адбываецца ў сусвеце коміксаў. Бяссонныя ночы, $1000 на касцюм – усё дзеля аднаго уікенда. У Сан-Дыега грымнуў легендарны комік-кон, які сабраў больш за 135 000 фанатаў пап-культуры. Гэта сапраўдны супербоул для касплеераў. Людзі месяцамі ствараюць убранні за вялікія грошы і пераапранаецца ў герояў Марвел, зорных войнаў і анімэ. Галоўнае тут не проста паказаць касцюм, а адчуць сябе часткай вялікай крэатыўнай супольнасці, дзе кожны можа быць тым, кім пажадае. Вось колькі ўсяго дзівоснага і нечаканага адбываецца ў свеце. Зараз вядоўца нашай моднай рубрыкі Ганна Прышывалка падзеліцца з намі актуаліямі з подыумаў і з куцюраў. Всялякія куцюры падылі. Што там з куцюрамі зараз адбываецца ў свеце, Ганна, калі ласка? Все распавяду, вітаю сябры. Хутчэй за ўсё, вы ўпэўнены, што высокая мода – гэта штосьці недасягальнае, вельмі дарагое і агулам не для вас. Але сёння я пераканаю вас у гэтым і дакажу, што куцюр дае карысць нам з вамі. Аб гэтым распавядаю з той нагоды, што ў ліпені ў Парыжы адбылася галоўная з'ява моднага года – тыдзень куцюрнай моды.
Куцюр, безумоўна, гэта модны алімп, дасягны толькі зоркам, знакамітасцям і найбагацейшым людзям зямлі. Але апошнім часам мода моцна відазмяняецца. У ранейшыя часы куцюрнымі выявамі былі надзвычайнай прыгажосці, пышнасці і складанасці вячэрнія строі, прызначаныя для чырвоных дыванкоў ды імпрэзаў узроўню white-tie. Гэта значыць самага высокага ўзросту дрэс-коду. Але цяпер мы бачым іншыя. Куцюрныя калекцыі павярнуліся ў бок канцэптуальных аўтарскіх ідэяў, крэатыву і распрацоўкі новых тэхналогіяў. Калекцыі маюць уплыў на трэнды і фарміраванне глобальных модных тэндэнцыяў. Па-першае, сапраўдная раскоша сёння пачынаецца з адчування свабоды. Дызайнеры масава адмаўляюцца ад адзення, якое скоўвае ад структураванасці, вывераных прапорцыяў, простых лініяў і выразных формаў. Мода стамілася ад абмежаванняў. Цяпер адзенне мусіць рухацца разам з чалавекам. Камфорт робіцца новай эстэтыкай. Па-другое, самыя дарагія і віральныя выявы маюць агульную рысу. Іх хочацца памацаць. Тактыльныя адчуванні набываюць велізарнае значэнне побач з візуальным успрыманнем. Фактура важнейшая за складаны крой. Махры, пёры, набіўны малюнак, такія тканіны, як твід, аксаміт, вельвет, сацін, латэкс, мех – вот модныя сённяшнія прыярытэты. Трэцяя глобальная скіраванасць моды – прыцягнення да прыроды. І асабліва да кветак, якія ператварылі подымы ў сапраўдныя росквітныя сады і клумбы. Кветкі цяпер не проста малюнак на тканіне. Гэта аб'ём, форма, сілуэт, канцэпцыя і натхненне. У кветкі ператвараюцца і аксесуары – абутак, торбы, брошкі, завушніцы ды іншыя аздобы. Ну і вядома колер як галоўны фактар успрымання выявы. І тут у нас два выразныя лідары. Першы – пыльна-ружовы. Гэты колер стаў літаральна культавым, адначасова і ключавым, і нейтральна-базавым. І другі колер – прыродна-зялёны. Колер мокрага лісця, моху ды лесу. Глядзіце самі, нічога складанага і недасягальнага ў гэтых тэндэнцыях няма, так што натхняйцеся і будзьце прыгожымі. Я, дарэчы, заўсёды, раней, не зараз, заўсёды, раней, калі быў малым, думаў, што ад куцюр гэта азначае ад каго? Ад куцюр. Вот ёсць нейкі такі куцюр, дызайнер, і вось ён робіць гэты адзенне, абуткі. Шмат чаго робіць. Потым, калі пачаў вывучаць замежныя мовы, зразумеў вось гэту... Ну, ёсць куцюр'е. Ад куцюр, прэта-партэ, па-дэ-дэ, па-дэ-кале, і ўсё гэта... Канолі і іншыя. Канолі і дзякуй вялікі, Ганна. Дзякуй, Дзяніс, ты вельмі адукаваны. Бачыце, Ганна, як працуе ваша рубрика? Нават самыя неадукаваныя слаі нашай народнасці ведаюць, што такое па-дэ-дэ. Ну што, а мы з вами ідзем да сусветных навінаў, і гэта такія навіны з будучыні, з Ольгай Старасцінай. Дарэчы, вельмі папулярная праграма на Белсаце. Роботы становяцца ўсё разумнейшыя, але чым больш навукоўцы іх удасканальваюць, тым часцей разумеюць. Усё геніяльнае ўжо даўно прыдумала прырода. Лепшага канструктара чалавецтва пакуль не знайшло. Менавіта таму самыя прасунутыя тэхналогіі капіююць прыроду, але паўтарыць надзвычай складана. Звычайна рабатызаванай руцэ не хапае гнуткасці. Італьянскія даследнікі стварылі мяккае рабатызаванае шчупальца, якое можа згінацца, скручвацца і абхопліваць прадметы рознай формы. А прысоскі дазваляюць ёй трымаць рэчы нават пад вадою. У адрозненне ад цвёрдых прамысловых маніпулятараў, гэта рука можа працаваць у вузкіх, складаных і далікатных месцах. Тэарэтычна мы маглі б падумаць пра тое, каб аб'яднаць падобныя здольнасці ў чалавекападобным робаце, каб палепшыць яго здольнасці захопу вільготных і слізкіх прадметаў. У кожнай прысосак убудаваныя мініяцюрныя оптаэлектронныя чуйнікі. Яны вызначаюць, калі робат дакрануўся да прадмета, з якога боку адбыўся кантакт і з якой сілою ён націскае. То бок робат не проста хапае прадмет, а фактычна адчувае яго. Такім чынам, будучыня роботатэхнікі – гэта не толькі чалавек з металу. Дзіцячыя пляцоўкі звычайна адкрываюць для дзяцей, але ў Даніі адкрылі пляцоўку для выхавання бацькоў. Ох, як бы нам у Беларусі гэта прыдалося!
У Капенгагене пастанавілі часова адабраць галоўную цацку дарослых – смартфон. Там адкрылі пляцоўку без экранаў, дзе бацькам прапануюць схаваць тэлефоны і паглядзець не стужку соцсетак, а на ўласных дзяцей. Забарона не абавязковая, гэта толькі мяккі напамін. Але бацькі ідэю падтрымліваюць і адчуваюць адны плюсы. Мы сапраўды бачым, што гэта працуе. Гэта невялікая дапамога, каб зрабіць правільны выбар, а не нагода паказваць адно на аднаго пальцам. На пляцоўцы ёсць горкі, канструкцыі для лажання і тэматычныя перашкоды, якія нагадваюць пра тое, што раней тут працавала дацкая пошта. Не імэйл, а сапраўдная. Магчыма, раскоша будучыні гэта не новы смартфон, а месца, дзе пра яго можна хаця б ненадоўга забыцца. Ваши коментары мне нават цікава, ці пісалі вы нешта пра ратаўнікоў? Так, пісалі шмат, але, па-першае, Дзеніс акцентаваў увагу на куцюр. От кутюр, а комментаторы написали, хтось пронается от кутюр, а Денис от катюр. Открываем каламбуршную. Так, сегодня свой день святкуюць МНСнікі, і, власне, про іх, про гісторыі, звязаныя з пажарнымі і з іншымі прадстаўнікамі гэтай службы, мы прасілі напісаць каментары. І пішуць нам, дарэчы, у мяне ёсць шмат знаёмых з гэтай службы, яны все вельмі файныя ребята і віншую іх асабіста. Ну, так атрымалася. У меня таксама. Не шмат, але ёсць. Файныя ребята. Ну, ось і распавядаюць нам. Найбольш хуткі шлях, каб павіншаваць МНС, паказаць ім БЧБ стужачку на дрэве. Тут вы побачите весь профессионализм. На жаль, у нас шмат таких комментариев. Было. Вспоминаем 20-й год. Ну, нема лесвицы больше не у кого в Украине. Так, веселые еще комментарии есть. Помню, як по телеву пожарным и распавёў про пожар, а яны потом выкликали и пытались, по что их выкликал, бо палива у их мало было. Так, рухаемся далей. Як сказал мне аднойчы один знаёмы пожарный, цяжэй за все мне прыйшлося гасіць свой крэдыт. Ага. Добра. Залічваем. Станоўчая гісторыя. Аднойчы знаёмы мой згубіў у возеры дарагі зубны пратэз. Прыехаў у вадалаз і выратаваў рот чалавека. А, дарэчы, вадалазы гэта таксама ратаўнікі. Так, ратаўнікі, МНС. Гэта ўсё ў сістэме МНС. Так. І нават прыехаць зняць коціка з дрэва, таксама тым займаюцца. Вадалазы. Нет. Дрэвалазы. Так, і у наш час цяперашні самае галоўнае пры пажары пакінуць будынак да таго, як вы напішаце пра гэта ў Твіттары ці Фейсбуку. Селфі зрабіць. Так, это трансляцыю. Про проблемы белага чалавека ў 21 стагоддзі. Дзякуй вялікія. А мы нейкія такое, таксама пра нейкае святло і дабрыню. Музыка у нас зараз. Песню давай. Нібы супраць руху ты насустрач марам примерзалі маски да холодных твараў, дзе адбіты стома ды надзея. Не забыцца б, хто мы, не забыцца, дзе мы. Там і святло, дзе мы. Там і святло. Бачылі праз вокны у чорных аватарах, як сябры знікалі у сустрэчных фарах. Знемагаць ад стомы, не згубіць надзею, не забыцца б, хто мы, не забыцца, дзе мы. Там і святло, дзе мы. Там і святло.
Сябры, раніца з Белсатам, па-ранейшаму эфіры, 10 гадзіна ў Беларусі, ў студыі Кацярына Рэцкая і Дзяніс Дудзінскі. Нагадваем, што пытанне гэтага дня – гэта гісторыі пра ратаўнікоў і пажарных. Калі ласка, напішыце ў каментарах, ці былі ў вас нейкія гісторыі, звязаныя з гэтымі гераічнымі людзьмі. Але, канешне, калі гэта пра коціка з дрэва, было б лепей, чым калі пра пажар. Ці былі ў цябе нейкія гісторыі? Про котиков, про пожар... Я памятаю, ты собакаў іх. Я собака? У пажарных былі собакі, памятаеш? Яны яго кахалі. І вы з адной спявачкай у Беларусі ездзілі іх неяк ратаўніковых собак. Я гэта памятаю, я ўсё пра цябе ведаю. Вы ж сябравалі з ратаўнікамі і пажарнымі. Денис, ўсё. Я космонавтом хацеў быць, а не пажарным. Я не могу. Космонавтом. Я не могу быть. Так само могут у нас нема гісторыі. Так, у нас нема гісторыі. А у тебе была? Нет, хай пишуть глядачі. Так, у меня для вас об'ява. Завтра у нядзелю, 26 ліпеня, 14 па варшаўскім часе, у касцёле святога Александра на плошчы Трох Крыжоў пачнецца развітальная імша па пісьменніцы Святлане Курс. А затым у 15:30 у музеі вольнай Беларусі па адрасе Фоксал 11 пройдзе грамадзянская паніхіда. А вось зараз давайте паглядзім другую частку нашага развітальнага сюжэта пра Святлану. Захаваць сябе гэта вельмі важна. Это першае, што мы абавязаны рабіць. Бацькаўшчына гэта вельмі важна. І часамі людзі ахвяруюць, кідаюць сябе ў топку. Але гэта, па-мойму, таксама выбіранне сябе і сваёй найвялікшай сутнасці. Аднак найлепшае гэта ўсё ж такі быць сем'янінам і чалавекам. Берагчы сваіх блізкіх, сяброў, сябе, таму што нас усіх чакаюць прыўкрасныя прыгоды. З усіх словаў, якімі можна было папісаць беларусаў, Святлана Курс выбірала трывожчасць, нецярплівасць і непакорлівасць, а здольнасць перажыць тое, што павінна было зламаць і ўсё ж не адмовіцца ад сябе. Яна не рамантазавала беларусаў, добра ведала іхны страх, маўчанне і звычку прыстасоўвацца, але бачна і іншае, як мова, памяць і адчуванне сваёй зямлі могуць захоўваць у чалавеку нават пасля гадоў русіфікацыі, рэпрэсію і жыцця ў выгнанні. Для яе беларушчына была не проста сімвалам. Гэта было тое, што яна шчыра несла ў сабе, часам насуперак усяму. Усе прывыклі казаць, што мова не мае значэння ніякага, але калі глядзець на гэтых людзей на іх учынку, то можна пабачыць, што мова азначае ўсё. Напрыклад, суседняя наша імперыя на ўсе войны вядзе менавіта з-за таго, што мова мае значэнне. Абароны рускаязычных. І як яны рэзка рэагуюць, калі арэал расійскай мовы зужаецца, а нам яны будуць казаць, што гэта не мае значэння. Святлана не хавала свайго стаўлення да рэпрэсіўнай сістэмы, аднак і ў палітычных спрэчках спрабавала не дзяліць усіх людзей на добрых і безнадзейна кепскіх. Гэтаксама, як не рабіла гэта ў сваіх кнігах. Калі сталася вядома пра анкалагічную хваробу, яна сама папрасіла людзей пра дапамогу. Патрэбную суму на лячэнне беларусы сабралі за сотні. Пасля яе смерці і збор на пахаванне закрылі за дзень. Гэта была дапамога сям'і, але адначасова адказ чытачоў і гледачоў чалавеку, якога яны за гады прызвычаіліся слухаць, цытаваць і ўважаць сваім. Незадоўга да смерці Святлане Курс уручылі медаль за служэнне Беларусі. Яна казала, што хоча дачакацца часу, калі выбухне беларушчына, калі тое, што гадамі захоўвалася ў людзях, нарэшце праявіцца. Малітва сціхае, у капліцы яшчэ гараць свечкі, а людзі не спяшаюцца разыходзіцца, быццам, каб крыху адкласці развітанне з выбітнай беларускай пісьменніцай Святланай Курс. А мы часова перанесемся ў Нью-Йорк. Гурт гэтага амерыканскага гораду спявае па-беларуску там, дзе ўсе б зразумелі і ангельскую. І пачынае свой альбом гэтак. Ні слова па-рускі.
Пра тое, чаму мова стала для іх прынцыповым выбарам, што сёння адбываецца з беларускай музычнай сцэнай ў эміграцыі, і пра мару выступіць, ну, калі не на Дынама, то на Madison Square Garden. Гаворым з Александром Хацкевічам, прадстаўніком гурту 50-51. Вітаем. Вітаем. Усім вітанкі. Вітанкі на ваше. Так. Ви 50-51 ці 50-51? Ми 50-51. Зразумела, у Нью-Йорку зараз 3 гадзіны ночі, так? Ужо, мне падаецца. Так, але вось я такі свежы, бадзёры, прачнуўся. Мы бачым. Ранішні, так. Што гэта за словы? Ваш альбом пачынаецца з, я не ведаю, дэвіз гэта, моту, лого нейкае. Ні слова па-рускі. Чаму і адкуль гэта вы ўзялі? Гэта мы ўзялі, значыцца, з такой вельмі цудоўнай гульні. І, мабыць, яе хтосьці ведае, хтосьці нет. Яна называецца Call of Duty. Вось, і там, значыцца, была такая місія, яна таксама нарабіла шмат, як гэта, хайпу адказаць. Яшчэ хочу сказаць, што у мяне звычайна не так шмат ёсць вопыту размаўляць на беларускай мове, таму калі будуць праскокваць некаторыя русізмы, так гэта я, некаторыя русізмы, выбачайце, калі ласка. Вось. Усё добра, мы вучымся ўсе разам. Так, таму наконт таго, што гэта за словы, вось была гэтая місія, якая нарабіла хайпа, таму што ты павінен быў там іграць за тэрарыста. Вось, і гэтыя тэрарысты, ты як агент пад прыкрыццём у становішчы ворага. І табе нельга размаўляць, бо яны адразу вычысляць, што ты ў становішчы ворага. І таму вось гэта адказалі, што ні слова па-рускі. А таксама таму, што у нас альбом на беларускай мове, то мы вырашылі, што гэта будзе такой смешнай добрай адсылкай і да таго, што вось і хто ў гульню іграў адразу гэта зразумеюць, і яна вельмі, гэтая фраза падыходзіць да ўсяго альбома цалкам, што вось ні слова па-рускі, он увесь на беларускай. Зразумела, што ні слова па-рускі, але чаму не па-ангельску? Чаму не на той мове, якую разумеюць усе ў Нью-Йорку, і чаму менавіта такі выбар мовы? Ну, мы ж з Беларусі. Но вы ў Злучаных Штатах Амерыкі. Так, я бы адказаў так, то што гэта заўсёды неяк... Вось я прывяду такі прыклад. Я вось некаторы час назад дачытаў Харука Муракамі, і ён адказваў так, што мне пісаць пра японцаў не ў Японіі мне больш цягнула, чым у самой Японіі. І гэта пра тое, што на беларускай пра беларусаў цягне вось рабіць больш, калі ты далей, мабыць, ад дома, вось табе цягне больш рабіць пра сваю краіну, больш расказваць. І калі нават прыязджалі, запамятаваў гурт, як называецца, вельмі наш такі знакаміты гурт, я запамятаваў назву. Молчат дома? Молчат дома, гэта таксама ён, гэта можна прывесці ў прыклад, я іншы хацеў, ён больш такі фальклорны, і яго прыглашалі на амерыканскае тэлебачанне, таму што ён быў вельмі аўтэнтычны да беларускага. Вось, а «Молчат дома», так, гэта адна з самых такіх, мабыць, знакамітых прымераў таго, што можна быць вельмі знакамітым і спяваць не на мове таго, хто размаўляе на гэтай мове. Вось так. Зразумела, глядзі. Нью-Йорк гэта, ну, як мы ведаем, адзін з музычных цэнтраў свету. І ці дапамагае ён вам як музыкам? Ці, наадварот, прымусіў яшчэ мацней трымацца сваіх каранёў, нешта там звяртаць увагу на Беларусь, на беларушчыну? Ці Нью-Йорк ўсё ж такі, як гэта казаць, захапіў вас?
Ну, я не скажу, што Нью-Йорк захапіў нас, бо таму што, але, мабыць, я не так разумею пытанне, таму што мы выступаем не толькі ў Нью-Йорку. Мы ж ездзім і па ўсім штатам і граем, ну, не толькі для беларусаў, але ўвогуле, хто хоча паслухаць нашу музыку. І вядома, што амерыканцы таксама прыходзяць, там і мае сябры, которые вось амерыканцы, яны таксама ім цікава паслухаць, паглядзець. І ўвогуле музыка гэта ж такі універсальная мова. Яна ж для ўсіх неяк так ты разумееш. Канешне, калі мы гаворым менавіта пра тэкст, то, канешне, не разумею, але паказаць эмоцыю, расказаць нейкую гісторыю праз адчуванне, гэта будзе панятна ўсім. Мне так кажется. Давай так. Некаторыя гледачы, таксама вядоўцы, пакуль яшчэ не чулі вашай творчасці, але мы абяцаем, што напрыканцы праграмы паставім ваш кліп, усе атрымаем асалоду. Але калі вось зараз трэба заахвоціць людзей паглядзець ці паслухаць, пра што ваш гурт, пра што ваша музыка, у нас ёсць некалькі такіх тэгаў, што гэта самаіронія, дваровая эстэтыка, ностальгія. Вось як бы ты апісаў гэта ўсё? Як бы я апісаў? Я бы сказал так, да, то, что это по большей частке такая панкаўская весялосць, про тое, что кожны, які прыйдзе до нас, ён захоча адпачыць у кругу сваіх сяброў, каб успомніць, як ён вабіў свае часы, калі там быў падлеткам, ці я яшчэ думаю, як адказаць правільна, каб гэта я на беларускай мове, каб гучала добра. Вось. То калі такі вынік падвесці, я б сказаў, што мы больш, і музыка больш пра тое, каб так добра потусавацца і на некаторы момант забыць пра свае там які-нибудь пытанні ці праблемы і вось так адпачыць з сябрамі. Потусавацца з дываном на галоўнай вуліцы. Ну так. Гэта ўвогуле крутая гісторыя. У мяне гэтых гісторый, як мы што пісалі, як мы записывалі, як у нас што здарылася, гэта інтэрв'ю можна яшчэ гадзіну рабіць, але разумею, што абавязкова зробім. Але ж праз некалькі хвілін, шановнае гаспадарства, нагадаю, праз некалькі хвілін вы пачуеце песню гурта 5051 і убачыце кліп. Кліп здымалі ў 2021 годзе, ці калі? Гэта ковідны час. Пра гэты кліп таксама шмат чаго ёсць расказаць. Вось, там, рэкет напісана. Ну, гэта было ўсё такі прыкол трошкі. І хуценька раскажу. Значыцца, на гэты спев ёсць два кліпа. І вось гэты кліп, гэта мы снялі першы, і нас пачалі называць усе рэперамі і гэтак далей. А мы музыкі, мы іграем там, у мяне ёсць музычная, там я музычную школу заканчваў па класу скрыпкі. І мы ўсе граем на музычных інструментах. І мы такі больш там рок, панк і гэтак далей. І калі нас пачалі зваць там беларускія дыаспоры і гэтак далей там выступіць на некаторых іх там фэстах, то ўсе такія, вось, прыедуць рэперы, будзе хіп-хоп, па-па-пам, рэперы. І мы такі, ну добра. І мы ўзялі гітары, зрабілі іх дужа цяжкімі, і як атыгралі там у металкору, щоб паказаць такі, нічога сабе рэперы. Вось, і на гэты кліп таксама ёсць металкор версія, таксама можна знайсці на нашым YouTube-канале. Вось, каб паказаць, што мы не толькі пра хіп-хоп, і першыя альбомы былі яны такія больш менавіта хіп-хопаўскімі, я б сказаў, а вось зараз апошні падчас яны больш такі ўжо панкаўска-металкорныя. Дарэчы, гэта пра струны беларускай душы, бо, як мы ведаем, як кажа музычны аглядальнік Саша Чарнуха, што беларусы вельмі любяць усю гэтую такую цяжкую, з цяжкімі інструментамі і разуменнем.
Дарэчы, галоўнае пытанне, а як вы трапілі ў Нью-Йорк? Як вы абіралі краіну, у якой вы будзеце жыць ды працаваць? Нью-Йорк — гэта горад. Маладыя студэнты неразумныя такія, куды ехаць? Ну вось паедзем у ЗША. Да, гэта ўсё у нас студэнцтва было і была магчымасць паехаць паглядзець і вельмі спадабалася і вырашылі застацца. Як у кіно, так? Проста вырашылі, што Злучаныя Штаты на лепшы варыянт. Аўстралія, Фіджы, мабыць, Фіджы, Чылі. Давайте, Нью-Йорк, хай будзе Нью-Йорк. Добра, і вось такое пытанне, глядзі. Беларуская дыяспара у ЗША ўжо, не першы год расце, пашыраецца. Ці адчуваеце вы, ці адчуваеш асабіста ты, што ў Нью-Йорку сфарміравалася новая беларуская культурная супольнасць? Ці ёсць она там? Ці ўсё ж такі ўсе асімілююцца? Ёсць, да. Я б сказаў, што я бы падзяліў на, мабыць, 3 катэгорыі, я б сказаў так. Першая катэгорыя — гэта тыя людзі, мігранты, якія прыехалі вось так 90-е, 2000 да 2010-х, мабыць, вось неяк так. А іншая катэгорыя — гэта тыя, которые прыехалі там пасля 2010-х, то есть 2012, там 14, вось далей, то есть гэта такая катэгорыя. І тыя, хто прыехалі пасля 20-го ковіднага году. І яшчэ вось тыя, хто прыехалі 90-е, там 2000-е, яны у них, тут же ж таксама много супольнасцей усіх разных, нельга. Беларусы тут таксама такі трошки, я не ведаю насамрэч як у Варшаве, але мне здаецца, што трошки падобна, што вось там, напрыклад, пакаленнямі, то есть там яны трошки асобна, там потым там некаторыя нашы пакаленні трошки асобна, і ёсць беларусы, якія зусім асобна, і увогуле яны там у них сваё жыццё, і яны не датычацца да ніякіх беларускіх дыяспор. Такіх таксама у нас ёсць, то есть ёсць сябры, то есть гэта ўжо ад чалавека залежыць. То бок беларусаў шмат. Не, беларусаў вельмі шмат, і я ведаю, што я спадзяюся, я веру, што яны сабяруцца і ў нас на канцэрт, і на 50-51 на Дынаму Мінску, і тут, і на Мэдысон, ёсць PlayStation сквердярны, ёсць яшчэ Пір 17, дзе мы хацім выступіць. Гэта вельмі цудоўная пляцоўка пад адчыненым небам. Поспехаў, Александр. Я паглядзеў, праз 20 хвілін прыкладна мы паглядзім кліп гурта 50-51. А зараз мацоўню з Пітам Паўлавым. Прывітанне, я Піт Паўлаў, беларускі музыка. Мне 59 год, і мы ў мацоўні Піта. І сёння нарэшце да мяне ў мацоўню завітаў мой першы гость. Хочу познаёміць вас с моим новым сябрам Андреем Павуком. Андрей Павук, прывітанне. Прывітанне, Андрюша. Нарэшце ты ў мяне ў мацоўні, і сёння мы правядзем супольны тренінг. Хорошо. Можа, тады перайдзем да папярэчкі, і ты нешта нам прадэманструеш? Какая классная папярэчка. Якраз под мой охват рук. 1. 2. Соскоквай. Не хочу. З якой мэтай ты робіш вось гэтае практыкаванне? Я хочу зрабіць пад'ём пераваротам калі-небудзь. Я так разогреваюся. Можно яшчэ так, конечно. Но так неинтересно. Так как-то так по-детски, а вот так по-дорослому. Я лічу, што вось гэтае практыкаванне яно трэніруе менавіта самую любимую цягліцу нашага арганізма, так званы прэс. Але я настойваю, што лепей трэніраваць прэс все ж таки не вось так, а все ж таки лепей нават вось гэтае. Прычым пажадана падцягваць колени яшчэ вышэй, вось в гэтай фазе. А тренируюць прэс звычайна. Даволі складанае практыкаванне. Паспрабую выканаць яго.
Так как десантники. Я бы хотел, каб ты показал, наколькі ты зараз подтягиваешься. Бо мы вернемся до этого пытания праз палову гады, и мы покажем вынікі, якіх мы досягнем. Праз палову гады, да. Интересно. Я себе не дозволяю подтягиваться, потому что у меня нечто тут со связкой. Я легенько разогреваю свои плечики. Вот я так повисаю, а потом фиксируюсь. Оба, один, два. Калі ласка, можешь перайсці сюды, и тут некалькі разоў. Один, два. Не-не-не, без читинга, без читинга. Ты докладно гэтага хочешь? Хочу. А что я так роблю? Как пресс усугубить. Вот это я в интернете посмотрел, что можно на боковые мышцы пресса так робить, и оно докладно добре працує. Ты отчуваешь? Отчуваю, только напружение тут такое. Ну, гэта такія скруткі. Вось гэта самае лепшае, амаль самае лепшае практыкаванне менавіта на пресс. Ты ж глядзі, а, чертяка. Раз, два, три. Хоп. Хоп. Вот толькі так. Праз паўгады мы павінны рабіць гэта самі. Няхай Шварценеггеру не роўня, але прыходзь да Піта ты. Пад мосту гэтую мацоўню, каб накачаць свае біткі. Гэта была мацоўня Піта са спецыяльным госцем Андрэем Павуком. До сустрэчы, ДПБЧ. Дзве прэм'еры адразу і абодзве пра моцных беларускіх жанчын. Першая пра цётку, якую мы прывыклі бачыць рэвалюцыянеркай і паэткай, але, магчыма, зусім не ведаем яе эміграцыйнага вопыту. А вось другая гісторыя, гэта паводле дзіцячых вершаў Ларысы Еніюш, якая прайшла праз турмы, лагеры, але для дзяцей пісала на дзіва светлыя рэчы. Про то, як нараджаліся гэтыя пасаноўкі і чаму яны такія актуальныя сёння, гаворым з рэжысёрам Васілём Драньком-Масюком. Вітаем. Прывітанне, добрай раніцы. Ну, распавядайце. Чаму зараз вырашыў звярнуцца да цёткі і Еніюш? Вось зараз. Чаму? Таму што гэта дзве мае любімыя жанчыны. Я іх вельмі люблю. Мне у іх і лёс цікавы, і творчасць вельмі цікавая. Алаіза Пашкевіч – гэта першая жанчына-зорка у нас. Это першая вядомая зорка-рэвалюцыянерка у Вільні ў 905 годзе. Цётка. Цётка. Она ж цётка, она ж Мацей Крапіўка, она любіла, дарэчы, мужчынскія псеўданімы. У яе цікавы авантурны лёс. Это была першая жанчына, наша пісьменніца, якая любіла вандраваць па Еўропе і пісаць пра гэта. Цікавыя розныя рэчы. Это і Лазурны бераг, она была там, і Швецыя, і Фінляндыя, і Нямецчына, і Аўстра-Венгрыя, дзе она толькі не была і пра ўсё гэта пісала. Скажем так. Таму это была першая артыстка наша. У тэатры Ігната Буйніцкага она была праўдзівай таксама зоркай сцэны. Таму чалавек, які пражыў 39 з паловай гадоў і шмат чаго паспеў, і шмат што зрабіў, конечно, она мяне вельмі натхняе, і пра яе разам з Аленай Баяравай мы зрабілі такі спектакль. Вот это мы ў капелюшах, і такі, бачыце... Спектакль-дыялог, маналог-дыялог. Спектакль-дыялог, мы два даследчыкі, які як бы расказваем пра яе, разыгрываем нейкія вершы. І асноўная наша такая тут тэма – гэта яе эміграцыя. Рэвалюцыя спярша 905 года, а затым, калі рэвалюцыя правалілася, эміграцыя, каб цябе не арыштавалі. Нешта нагадвае. Нешта нагадвае. А што ты казаў, што я напісала пра эміграцыю цёткі? У яе быў адзін верш, там яна, конечно, казала, як шкада, як і сумна ў чужым краі. Але калі вывучаць яе жыццё эміграцыйнае, то мы бачым, што нічога не сумна. Эміграцыя часам ідзе на карысць. Потому что там яна вучылася ў лепшым універсітэце, у Львоўскім універсітэце, і затым у Кракаве, у Кракаўскім. Яна вывучала крутыя навукі, там, філасофія, літаратура, тэатр, драматургія. Яна магла вандраваць, дзякуючы эміграцыі па Еўропе. Яна выдала 4 кнігі за одно лета 906 года. Эміграцыю дала вось шмат чаго, разумееце? Таму і нам сённяшнім, калі мы ў эміграцыі раптам пачынаем наракаць, не наракайце. Я на 100% падтрымліваю гэтую ідэю.
Таму, на 99%. Скажу блюзнерства, это добра, што мы тут будзем скарыстоўваць гэтую магчымасць, каб пашыраць наши гарызонты далягляды. Дай пацісну руку. Вось тое, што зрабіла Алайза Пашкевіч. Она затым вярнулася ў 11 годзе на Беларусь, і ўжо это быў іншы чалавек. Далей, Абсолютно. Ларыса Геніюш. Ларыса Геніюш. Мы пра яе зрабілі дзіцячы спектакль. У яе было 2 ўнукі. Яны жылі ў Беластоку за савецкім часам. Яна ў Зэльве. Яны маглі бачыцца раз на 2 гады. Яна вельмі перажывала. Ёй было это, конечно, пакутліва. І яна для іх складала вершы. І затым гэтыя вершы сталі асновай двух кніжак «Добрай раніцы Алесі, казкі для Міхаські». І мы вырашылі на аснове гэтых вершаў прыдумаць сваю гісторыю. І вот, бачыце, тут не з пустымі рукамі. Можам паказаць. У Кракаве там была кніжная такая выстава, кніжнае мерапрыемства з такой святочнай у пачатку ліпеня, нас запрасілі. І мы там разыгрывалі, паказвалі. Вось у нас тут такая варона, гэта я маляваў. Мы прыходзім, 2 казачнікі, адкрываем кнігу, якую, маўляў, зрабіла сама Ларыса Геніюш, і вучым дзяцей, што не бойцеся. Не бойцеся там вароны, якая хоча з'есці малое кураня. Паглядзіце, у якім цудоўным доміку яна жыла. Хата Янкі і Ларысы Геніюш. Янка гэта кот? Янка гэта яе муж, Янка Геніюш. Ну, для кого кот муж, гэта кот. Мы ведаем. Так, што у нас там далі? О, муха. Муха — это вялікі монстр муха, якая напала там на наших герояў, але мужны верабейка перамог гэтага монстра кайдзю, можна сказаць. Вось. Слухай, да ты мастак. Я мастак, вот, так. Ты ілюстратор. Вот. Гэта таксама такі чароўны лес з зайцамі, з павучкамі, з рознымі совамі. Гэта вось звязана ўсё з яе Это ўсё звязана. У нас 3 гісторыі, і ў кожнай гісторыі мы перамагаем там некага монстра. І кожны раз некая гісторыя, мы открываем кнігу, раз, лес. У гэтым лесе хто толькі не жыў, і адначасова там было тое-сёе. Так, што у нас там далей? А вось у нас от такі воўк. Таксама я маляваў. Які прыхаж кагосьці нагадвае. Я ж браў як узор. І у нас таксама ў лесе ўсё было цудоўна. Раптам з поўначы здалёк прыйшоў воўк і кажа: «Усе будзеце выць па-ваўчынаму». От такі воўк-дыктатар прыйшоў, але мужны Яначка з'яўляецца, хлопчык, і перамагае яго. Плюс у нас спектакль быў інтэрактыўны, і таму ты хлопчык Яначка у нас быў. Гэта нават дзяўчынка захацела быць 3гадовая. Я хочу быць Яначкам. Я быў ваўком. Яна за тым мячом на мяне там замахвалася. Я рабіў выгляд, што мне страшна. Так што ў гэтым спектаклі, а вось Вялікае княства Літоўскае, так як яно ёсць, бачыце, вот таксама. А як вы лічыце, вось калі дзеці бачаць гэтую гісторыю, чуюць гэтыя вершы, яны, ну, скажем так, у жыцці далей будуць разумець, што ёсць дрэнна, што ёсць добра, як трэба змагацца і што ёсць годнасцю, як гэта на іх уплывае, ці пакуль гэта яны проста пра казачны мір? У нас гісторыя пра то, што не трэба баяцца ввогуле. Я спеша расказваю пра свае дзіцячыя страхі, затым з'яўляецца спадарня Алена і кажа: «Ой, я там дзяцей, маўляў, баюся, у меня страх дзяцей». Я кажу: «Не бойся, гэта кніжка дапаможа не баяцца». У кожнай гісторыі мы пазбаўляемся некага страху. Праз свята, праз гульню, таму што там 90% інтэрактыву. Дзеці ў нас удзельнічаюць, яны таксама, яны пазбаўляюцца страха сцэны, яны пазбаўляюцца страха там, ну не ведаю, нешта не тое сказаць, яны пазбаўляюцца страху, што ой, мы, можа, будзем кепскімі акцёрамі, яны ж у нас і ролі выконваюць. Я ж прынёс тут таксама некаторых персанажаў. Вот, напрыклад, зараз тут у нас сабачка, які жыў у будцы ў Ларысе Геніюш. Вот такі вось у нас, во. Ах, Прывітанне. Завуць яго Тарзанчык. І сапраўды у яе быў сабака Тарзанчык. І я такое куранятка, якое здзекуецца з Тарзанчыка, але затым на мяне ратуе ад страшнай вароны. Можна я патрымаю? Калі ласка, трымайце. Вітаю, Тарзанчык. Трымайце. Ёсць у мяне, зараз мы тут таксама адзенем такая вось... А, вот, ладно, вот такі змей. О, вот такі змей. Такі вось зараз. Це добрий персонаж, ці пакуль невядома? У нашай трэцяй гісторыі з героя, якога ніхто не любіць, які кажа: «Прадаў бы душу д'яблу, толькі стаць бы каралём лесу». І тут з'яўляецца змей, кажа: «Я дапамагу». І мой герой пытае: «Ты што, д'ябл?» Он кажа: «Не, я Петро! Я Петро, не бойся, ты дапамагу». Это хитрый змей, такі спакуснік. Вот хай бы гаспадар Денис возьме змея-спакусника. Вось. Таму так. Часам з'яўляецца яшчэ і мілы, добры пацук.
Вот, часам так, часам Милый, не. добрый пацук, упершыню чую такое. Вось, вот такі, О, такі які пацук. харизматы. Так что у нас там и лялечная тема, и интерактивная, и вот такая вот игровая, и вот такие, называется, чароўны театр Ларысы Гениуш. Ну, гэта, слухайте, гэта наша сямейная змяя і тарзанчык. Так вот можно ролевые гульни такие робить. Да мы и так и раніцай, і робім. вечером. Мы вот. нават без лялек гэта. Вот. Пацучка не хапае. А як з лялькамі будзе судоў? Хто рабіў гэту прыгажосць? Гэтую прыгажосць гэтую прыгажосць рабіла Алена. Гэтую прыгажосць рабіла Алена, яна там і шыла, і рабіла, і ўсё. Яна у нас не толькі артыстка, яна яшчэ і мастак. Она яшчэ у нас мастак па касцюмах, мастак па ляльках, вот гэтак далей. Алена Баярова. Алена Баярова, так. Это не толькі выдатнейшая акторка, яна яшчэ і майстар на ўсе рукі. Ну, адзінае, што я тут... Ну, вы агулам, я гляжу, Адзінае, што я будуеце. тут толькі што маляваў, так. А, дарэчы, гэтыя пастаноўкі, яны толькі для дзяцей, ці, мабыць, дарослым таксама будзе тэрапеўтычна паслухаць Таксама. пра эміграцыю, А у нас змаганні дарослыя і там таксама вясёласць? удзельнічаюць. У нас там такая тэма была, калі я такая вот куранятка, так, і да, патрэбен зноў жа гэты тарзанчык, з якой здзекуюся. Тарзанчыка іграе тата, які павінен час ад часу сказаць адчапіся. Вось, з татам там некая дзяўчынка ягоная, якая там ягоная памочніца. Затым у нас у іншай гісторыі ўжо дзеці, павучкі, якія дапамагаюць там вызваліцца ад страшнай мухі. Вот. Таму там і дзеці, і дарослыя, і усе там мамы, таты і гэтак далей. Нават аднаго павучка вырашыў сыграць адзін дарослы тата. Я хочу быць павучком, я хочу быць павучком. Вот. Таму гэта на самай справе спектаклі такія добрыя тэрапеўтычныя для ўсіх. Слухай, а дарэчы, гэта можна назваць, напрыклад, гэты напрамак літаратурны тэатр? Ці як вы называеце? Больш да літаратурнага тэатра, мабыць, тэма за Лайзай Пашкевіч. Бо мы там нешта чытаем, мы расказваем. Это такая інтэрактыўная нават лекцыя ў нейкім сэнсе. А тут хутчэй такая... Ну, интерактивная радость. Ну, основа литературная. Литературная радость? Ой, интерактивная радость. Интерактивная литературная радость. Ну, так. Потому что мы там больше, что гуляем, бегаем, там, скачем, верши спяваем. Вот. Тому вот премьера была у нас у Кракове, а зараз активно буду вести перамовы с белорусами усіх наших польских городов не только. И с осени распочнем тур по Варшаве, сподіваюся, по Гданьску, по Лодзі, по іншых наших городах, как показывать гэтые спектакли. Тарзанчику потрібно паліто, каб ён мог поехать у Гданьск, наприклад. А мы были недавно в Гданьску, там так дальше утульно, тепло. Так? Упершыню за 4 гады на 4 дні адпачыў, это нешта дзіўна, як ты 2 дні, 3 дні нічого не робіш. І там было выдатна просто. Ну, запрашайце, прыходзьце до нас, запрашайце усіх наших гледачоў, якія таксама ў эміграцыі, каб гэта было не змаганнем, каб гэта было ўжо пашырэннем досведу, вопыту, і каб мы зразумелі, для чаго мы ўсе. Абавязкова, абавязкова. Яшчэ пытанне, глядзі, Ларыса Гениуш прайшла праз рэпрэсіі, лагера, турмы, але ж захавала, як мы казалі ў спачатку, захавала ў сябе гэтае святло. Як гэта? Адкуда моц такая ў жанчыны? У нас в вогуле жанчыны самыя моцныя. Потому что еще раз, вот, Лайза Пашкевич была першая, кто казал у своих вершах, что бейте ворога, не просто бейте, а забивайте. Написала «Цара повесить трэба». Прямым текстом. Не мужчины казали это, а яна. А Ларыса Гениуш працягвала гэтую тему. Вот гэта код такі ёсць жаночы у нас беларускі, что мы не ломаемся, а мы супрацьстаім. І яна гэта рабіла, і рабіла это на высокім узроўні, таму да яе ўсе цягнуліся. Вот. І мне она падабаецца, что не толькі што она толькі змагалася, але она была вельмі розная. Потому что и дзіцячыя творы это одно, патрыятычная лірыка это іншае крыху, так? Вось, ёсць там і гумар. Дык откуда ў такіх абставінах узяць гумар, узяць гэтае святло, якое будзе цікава дзецям, зразумела і цікава дзецям? Это павінна быць унутраная такая самаарганізацыя. Ты ведаеш, што ты маеш рацыю, ты ведаеш, што тое, што вакол гэта часова, і просто ты павінен паверыць, як нехта верыць там у Пана Бога, нехта верыць яшчэ ў нейкія з'явы, сілы, там, так? Што вот ты пераможаш, вокруг тебе некая небачная бронированная стена, все лихое да откидывается, и все, и за тобой как бы правда, как бы это зараз пафосно не гучало. Але гэта дапамагае. И тады у тебе нават будут з'яўляцца некие помощники. Вот я ж з'явіўся светлый анёл Максим Танк. Якога былі розныя ленінскія прэміі, он там быў депутатам, гэтак далей, але он да прыехаў, кажа, я вам дапамагу, і вы пачнеце зноў друкавацца. І ён ёй спрыяў.
Вот дзякуючы этому у цябе пачынаюць з'яўляцца памочнікі, тыя, хто табе спрыяюць. І ў былі тыя, хто ёй спрыяў, нягледзячы на ўсе гэтыя цяжкасці. Прыходзі да нас восенню яшчэ, каб распавесці пра гастроль. Ведаеце што, вам хочу сказаць, што в тэатры заўсёды бывае, ёсць месца для імправізацыі? Можна. То чаму в нашай праграме не можа быць гэтага месца, правда? Deus ex machina. Што бы гэта не значыла. Ёсць парачку рэмарак яшчэ і ў нашых гледачоў у каментарах да ўсяго, што тут толькі што вышэй адбывалася. І вось адзін з каментатараў піша: «Учора па грыбы ездзіў, на патэльню назбіраў». А піша пасля: «А якія былі грыбы?» А я хочу вас запытаць, а вот што вас натхняла рабіць вось гэтыя цудоўныя Гэта да Алёны штучкі? Нас натхняла наша паэзія Ларысы Геніюш. Нас натхняла наша гратэскная, яркая, экспрэсіўная літаратура, до конца не прочитанная, бо калі читаешь такая, какая она есть, там такие вобразы есть. Ад Яна Баршэўская до той же Ларысы Геніюш, что ого-го. У нас сёння в Беларусі мы святкуем дзень пажарных МНС агулам, так. Ці ёсць у нас дзесьці ў літаратуры штосьці пра гэта сказанае, і ці, можа быць, мы калісьці адзначым вось іхнюю і творчасць таксама. Ведаеце, бачылі, як яны часам вот этымі струямі файныя робяць всякія рэчы. МНС не існавала ў пачатку. Ратаўнікі былі. Але ёсць у нас і сучасная літаратура ў тым ліку. Ці можа Ён быць з інтэрнэта у нас, у яго пытанні з інтэрнэта, все, вы не забіраеце. Ці можа мы калісьці чакаць нормальный спектакль пожарников. В тем лику. Наш театр «Цуд» на заказ робит любые спектакли. Закажите там театр про пожарников, сродки и все. Мы вам такие забабахаем, что просто... Донаты. Да? А так вот пожарников, могу згадать, был таки знакомитейший советский белорусский поэт Эдуард Самуилёнок, у 30-й зорка номер 1. Ага. Вот. Так ён, не то, что он был, он мог робить працу для пожарников, и он был таким скрытым пироманом. Он любил нечто подпаливать, глядеть, как паперка горит. И глядеть, как она горит. И глядеть, как она горит. А за тем, якийсь кучер приходит, ты что робишь? А что пригожа. Так что у нас вот такие были. Про пожары писали. У Змітрака Бядулі была цудоўная казка про то, як там дзе пожар в лесе не здарыўся, и все потушили. И ще у тых сіх. Так что было, горело. Пробачьте, я вас украду кроху часу. Ага. «Чырвонакрылы вяшчун». Поэма 20-х годов Михася Чарота. Ён ляціць на самолете, он яшчэ верыць, что все советское, радовое, гэта выдатное. И ён, пробачьте, только он не пожарник. Ага. И тых, хто супраць нас, он их огнем поливая. А ты, кого прыгнятаюць пролетары, малайцы, я вас ратую, идите на мой самолет. Так что у нас такое было. Это мой вариант. Слухайте, я подумал, гэта ж зараз свята, професійнае амаль свята у Роберта Мадзяра Броудзі атрымліваецца. Что я больше про выбухи, я больше про пожары. Дык ён таксама. И у Чарота таксама быў верш, где мы плывем у неких прыгожых хвалях, на хвалях вогненного мора. Мы в огне плывем, нам добра, нам цудоўна. Так что у нас только огонь тойки нас умацовывает. У нас хвилиночка в якую мы все-таки у свята мусім сказаць. Пишут нам комментаторы. Ведаю толькі один вядомы факт, і вам яго распавядаю, што калі доўга глядзець на агонь, могуць звольніць пажарнікаў. Это такі жарт. А яшчэ таксама нас папраўляюць в каментарах, што пажарнікі гэта тыя, хто зрабіў пажар, а пажарныя тыя, хто ад яго ратаваў. Пажарныя. Так, наш пажарнік Самуилёнок, а пажарныя гэта мурашы з сказкі «Мурашка, Палашка, Бядулі». Я що, зрозумів? Дякую, сябры. Невеличкі адукацыйны момантик в нашай праграме. Дякую, Андруша, дякую, Васіль. Дякую, змяя. Гэтая змяя, не гэтая змяя. Дякую вам. Запрашайце, хоць тут вам зробім спектакль. Абавязкова чакаем, з задавальненнем будзем слухаць, будзеш распавядаць нам. А мы, як і абяцалі, даем вам паслухаць і паглядзець кліп 50-51, а мы таксама з Тарзанчыкам, Андрушам, Дзянісам і Васілём ідзем таксама слухаць і глядзець. 50-51. Беларусь, ты целуешь мои вусны. Беларусь, я целую нам укусно. Беларусь, постирай мои шкарпетки. Беларусь, дам тобі гроші і цукерки. Кожний раз, як ти у клубі, ти бачиш мене, стройка ігристого вина стікає по губі. Не соромійся, будь першою, хто мене уведе з тобою, почувствуєм кулак, твой трамбує. Таких, як ти, у мене зашмат, бо Беларусь завсюди на розхват. Я люблю пригожих лялік, ці ти одна із таких, калітар. Тримайся за
зробим як імбрик чи хвих. Белорус, Я так его хочу. Белорус, Кавалочек хоть бы. ах, Белорус, Утриматься не могу. Белоруса, Не отдам без борьбы. Белорус, ты целуешь мои вусны. Белорус, я целую нам укусно. Белорус, постирай мои шкарпетки. Белорус, дам тобі гроші і цукерки. Аристократи багаті, всі, хто ёсть тут, завсёди ведають, я мафія еліта. Я не кладуть свої гроші мені в кишеню, бо Белорус приймає мировые рішення. Далі мені не сподобається їх поводжен рисочка. Ми витончені, тверстані, суровий писочка. Хто саме багатий, хто має усе золото, хто володає ключами. Я только от города. Белорус, ты целуешь мои вусны. Белорус, я целую нам укусно. Белорус, постирай мои шкарпетки. Белорус, дам тобі гроші і цукерки. на все отказ простой. Мне только потрібно узмахнуть рукой. Дівки, ляльки, багаті і остатні гості. Їм усім потрібно штості. Я на все прагнуть белоруса. Гроші, цукор, это им все вкусно. І я ведаю, що я справжнє золото. І не може бути іншого погляда годного. Белорус, Белорус.